Навошта людзі хадзілі ў крыжовыя паходы. У папярэднім відэа я распавядаў, чаму большасць удзельнікаў першага крыжовага пахода гэта былі людзі ўжо адносна заможныя, якія ўклалі самі грошы ў гэта. Ну а дзеля таго, каб атрымаць гэтыя грошы, яны прадавалі зямлю. І кантракты на гэты продаж зямлі даследаваў ангельскі навуковец. І ў гэтых кантрактах, як я ўжо казаў тады, большасць людзей яны самі пісалі, навошта яны гэта робяць. І амаль усе яны пішуць, што яны гэта робяць для ратавання сваёй душы. А менавіта ідуць у крыжовы паход. Але навошта ім яе ратаваць такім радыкальным чынам? Бо хочаце верце, хочаце не, да 11 стагоддзя грамадства сярэднявечча не было такім рэлігійным, якім вы яго ўяўляеце. У 11 стагоддзі мы бачым дужа вялікі ўз'ём менавіта рэлігійнасці людзей. Наступствы тут трохі нечаканыя на самой справе. Папа Рымскі ў гэтыя часы выдае дужа шмат рашэнняў, якія фактычна напрамаваныя на абмежаванне арыстакратаў, на абмежаванне рыцараў. І ад гэтага часу мы бачым у Еўропе ўсталяванне такіх дужа чоткіх маральных менавіта чаканняў ад элітаў. І паступова пачынаецца такі маральны ціск на прадстаўнікоў арыстакратыі, бо фактычна царква сцвярджае, што чалавек, які ваюе, тое ж дзеля чаго і павінны былі быць арыстакраты ў сярэднявеччы, то гэты чалавек дакладна не можа быць такім ідэальным, як там прадстаўнік царквы. Гэтыя людзі апрыёры маюць такія хібы маральныя. І дужа вялікая колькасць арыстакратаў у гэтыя часы жыве пад такім ціскам пастаянным. Бо з пункту гледжання грамадства яны, як арыстакраты, павінны ваяваць. Гэта тое, дзеля чаго іх увогуле трымаюць тут, скажем так. З пункту гледжання царквы і іхнія гэтыя грамадскія абавязкі гэта менавіта тое, што можа не дасць ім пайсці ў рай. І хочаце верце, хочаце не, для чалавека сярэднявечча гэта дужа рэчаісная катэгорыя. Вы не павінны думаць, што гэтыя людзі былі менш рэлігійныя, чым тыя, кім яны кіравалі. Не, гэтыя людзі, калі Папа Рымскі сказаў, што іхнія паводзіны іх прывядуць у пекла, гэта тое, як яны думаюць у той час. Ну і што ім рабіць? А Папа Рымскі ў канцы 11 стагоддзя ім прапануе дужа добрае рашэнне. Яны могуць займацца тым, да чаго звыклі, то бок ісці ў нейкае месца, каб там ваяваць, але адначасова яны будуць такім чынам ратаваць сваю душу, то бок пайдуць у крыжовы паход. Больш за тое, калі крыжакі ўвогуле ідуць туды ў Іерусалім, яны думаюць, што яны ідуць адваёўваць тэрыторыі для візантыйскай імперыі, бо ўвогуле гэтай тэрыторыі належалі перад тым доўгі час візантыйскай імперыі. То бок чаканняў нешта з гэтага матэрыяльнае атрымаць, у большасці з іх нават лагічна не магло быць на момант, калі яны адпраўляліся. Матывацыі маглі дужа змяняцца на працягу гэтага часу, бо мы павінны памятаць, шмат хто з іх быў у гэтай справе 3 гады да моманту, калі яны прыйшлі ў Іерусалім.